Вітаю, шановныя сябры. Сёння паговорым пра Міхала Федароўскага, даследчык Беларусі, які напісаў фундаментальнае, шматтомнае даследаванне пад назвай «Люд беларускі». Це даследаванне, якое пачало выходзіць у самым канцы 19 стагоддзя і яшчэ не скончанае. То бок рукапісы, якія ён стварыў за час сваёй больш чым 30-гадовай даследчай працы, яны яшчэ захоўваюцца ў розных архівасховішчах і чакаюць свайго выдаўца. Міхал Федароўскі нарадзіўся ў 1853 годзе ў Варшаве. Ён быў карэнны паляк, паходзіў з кашубскай сям'і Адольфа Федароўскага і Элеаноры з Гасеўскіх. Сям'я была звычайнай варшаўскай сям'ёй, але разам з тым у ягоных бацькоў была вялікая прага да ведаў, да навукі. Хоць, безумоўна, ад самага пачатку у жыцці Федароўскіх узніклі самыя розныя праблемы, перашкоды. Першай такой вялікай вяхой у жыцці 10-гадовага Міхала Федароўскага было паўстанне 1863-64 гадоў. Ягоны бацька ўзяў удзел у гэтым паўстанні і быў вымушаны эміграваць. У 1870 годзе ён загінуў у бітве пад Арлеанам, завербаваўся як добраахвотнік у французскую армію, якая ваявала тады з немцамі, і аддаў сваё жыццё за свабоду Францыі. Вось такі нешчаслівы лёс ягонага таты, хоць разам з тым у пэўным моманце ў ягонай сям'і былі даволі такія вялікія праблемы, і мама не паехала за татам, яна засталася ў Польшчы. Ён скончыў варшаўскую гімназію, ці прагімназію, больш дакладна, з расейскай мовай навучання, маецца на ўвазе Міхал Федароўскі. Аднак у 13-гадовым узросце ў яго выявілі сухоты. Гэта хвароба на той момант увогуле лічылася смяротнай, і здавалася, што падлетак не выжыве ці пражыве зусім нядоўга. Аднак Міхал Федароўскі пражыў 70 гадоў. Скончыўшы гімназію, ён імкнуўся паступіць ва ўніверсітэт альбо ў нейкую іншую вышэйшую навучальную установу. Варшава тады належала да расійскай імперіі, было царства польскае, і пасля паўстання 1863 году яна пачала называцца Прывісленскі край. На той момант, канешне, уся моладзь, яна вельмі моцна цікавілася пазітывізмам. Пазітывізмам гэта значыць такім рухам у філасофіі, у культуры, які прыйшоў на змену рамантызму. Казалі, што паўстанне 1863 году і ягоная параза, яны ставяць на парадак дня іншы падыход да жыцця. Падыход да жыцця, які вымагае вельмі вялікай колькасці малых справаў, якія ў рэшце рэшт збудуюць вялікі і прыгожы дом незалежнасці Рэчы Паспалітай. У гэтым рэчышчы пазітывісты яны вельмі моцна крытыкавалі рамантыкаў. Рамантыкаў, якія, на іх думку, мелі нежыццяўляльныя мары, якія завабілі гэтымі марамі мноства моладзі, і гэта моладзь цяпер параскідана па ўсім свеце. А частка з прадстаўнікоў гэтага пакалення загінула ў паўстанні. Вось у такім інтэлектуальным асяроддзі і выхоўваўся малады Міхал Федароўскі. Цікавы момант, што, напэўна, у пэўны час ён сам знаходзіўся пад такім уплывам рамантычных ідэяў. Ён хацеў паступіць у французскую армію, таму што калі бісмаркаўская Прусія напала на Францыю ў 1870 годзе, на заклік свайго бацькі ён паехаў з мэтай уступіць у французскую армію, паехаў за мяжу расійскай імперіі. Аднак на межах ён быў арыштаваны і пазней апынуўся пад паліцэйскім наглядам. У гэты ж час ён вырашае рэзка змяніць накірунак сваіх даследаванняў. Яму вельмі падабаліся гуманітарныя навукі, аднак у модзе былі навукі прыродазнаўчыя і навукі дакладныя. У 1873 годзе ён едзе ў Маскву і запісваецца вольным слухачом у Пятроўска-Разумоўскую акадэмію. Аднак хвароба не дазволіла яму навучацца. Праз паўгады ён вымушаны быў падаць на звальненне дзеля немагчымасці навучацца. У гэты ж час, гэта 1873 год, это значыць яму 20 год, ён атрымлівае такую рэкамендацыю лекараў, што ягоная праца павінна быць звязана з максімальным часам на адкрытым паветры. Таму што знаходжанне ў закрытых памяшканнях гэта вельмі
згубна для ягона здароўя. Ён паступае ў розныя маёнткі. У яго ёсць пэўныя агранамічныя веды. Ён цікавіцца лабараторнымі даследаваннямі сельскай гаспадаркі. Ён пераязджае мяжу і знаходзіцца на тэрыторыі Аўстрыйскай імперыі, ці на той момант ужо Аўстра-Венгрыі. Хоць гэта польскія землі пад Кракавам, ён некаторы час знаходзіцца у розных маёнтках. Вывучае сельскую гаспадарку, вывучае, якім чынам жывуць сяляне, жывуць земляробы, хлебаробы, якія сваёй працай і даюць вялікі прыбытак усяму чалавецтву. З гэтай мэтай вывучэння больш асяроддзя народу ён пачынае цікавіцца і захапляцца этнаграфічнымі даследаваннямі. Першае этнаграфічнае даследаванне ён праводзіць на тэрыторыі Польшчы. Тут ён яшчэ больш паглыбляецца у методыку, у структуру этнаграфічных даследаванняў. І 1875 годзе ён, наслухаўшыся аднаго афіцэра галандскай арміі, вырашае выехаць да народаў першабытных на Яву і Суматру, каб вывучаць першабытны лад, каб вывучаць этнаграфію сярод дзікіх плямёнаў, якія насялялі гэтыя астравы. Перад тым, як выехаць далёка і пакінуць фактычна назаўсёды сваю бацькаўшчыну, ён вырашыў зайсці да маёнтку свайго сябра Міхала Свідэрскага. І там ён знайшоў такую брашуру, якую напісаў Ян Карловіч, абшарнік з Беларусі, сябар Францішка Багушевіча. Гэта брашура называлася «Параднік для збірання народных гаворак». Брашура была зусім невялікая, 13 сторонак, аднак яна перавярнула жыццё Міхала Федароўскага. Рэч у тым, што ў той брашуры Ян Карловіч напісаў, што збіранне народных гаворак гэта ёсць абавязкам кожнага адукаванага чалавека, таму што кожны дзень знікаюць унікальныя прымаўкі, унікальныя песні, унікальныя легенды. І часам у нейкай закінутай вёсцы памірае бабуля, і ніхто апроч яе не ведае той альбо іншай казкі, таго альбо іншага падання, той альбо іншай легенды. І гэта проста перавярнула жыццё 22гадовага Міхала Федароўскага. Ён вырашае змяніць свой план, ён вырашае застацца на месцы, і больш за тое ён вырашае паехаць у Беларусь. У Беларусі ён упершыню быў 2 гады таму. Ён пазнаёміўся з Еўстахам Тышкевічам, адным з такіх пачынальнікаў і закладальнікаў вывучэння археалогіі Беларусі. Пра яго ёсць асобны ролік. Звяртаю ўвагу тых, хто хоча больш даведацца пра яго біяграфію Еўстаха Тышкевіча. І вось такая сустрэча зацікавіла яго нашым краем. Пазней ён пазнаёміўся з Валенціем Швыкоўскім, і ў 1877 годзе ён пераязджае ў ягоны маёнтак, што знаходзіцца каля Шарашова на Пружаншчыне. Валенцій Швыкоўскі, ён дазваляе яму не проста жыць, але дае яму пэўныя фінансы для заняцця этнаграфіяй. І вось у ваколіцах Пружанаў пачынаюцца першыя экспедыцыі Міхала Федароўскага у Беларусі. Як ён сам казаў, я закахаўся ў беларусаў, я закахаўся ў Беларусь. Ён казаў, што у польскай літаратуры да гэтага часу вельмі мала працаў, прысвечаных менавіта беларусам, беларускаму народу. І польская этнаграфія, яна мала займаецца гэтым. У гэты ж час, у 1877 годзе, Федароўскі пісаў свайму сябру і аднадумцу Зыгмунту Глогеру, які жыў на Беластотчыне. Пісаў ён наступныя словы: «Літоўская Русь», так ён называў тую частку Беларусі, дзе ён праводзіў даследаванні, гэта заходняя Беларусь. Дык вось, Літоўская Русь – гэта невычарпальная капальня старажытных песняў, паданняў, а таксама адвечных абрадаў, пакрытых пылам да гістарычных часоў. Сёння, пазнаўшы лепш, якія скарбы творчасці духу крыюцца пад шэрай світкай тутэйшага сяляніна, я ўпэўнены, што калі Бог здароўя і сіл мне удзеліць, то гады праз 2 завязу вам немалы кавалак пісаніны. Ён меркаваў так, што праз 2 гады ў яго будзе выразнае вялікае апісанне
ну, як мінімум ваўкавыскага павету, яму спадабаўся ваўкавыскі павет, ён там працаваў, а таксама ваколіцаў Пружаншчыны, Слонімшчыны. Ну, вось ён працаваў у гарадзенскай губерніі. І ўжо ў кастрычніку 1878 году Федароўскі скончыў апісанне вясельнага абраду ў ваўкавыскім павеце. Гэта даволі такая вялікая праца, яна складаецца са 144 сторонак, ён запісаў 208 вясельных песняў. Усе сабраныя матэрыялы Федароўскі адсылаў Зыгмунту Глогеру, які жыў у маёнтку Яжева, што на Беласточчыне, і яны разам раіліся, як лепш яго апублікаваць. Гэта быў даволі такі ёмісты запіс беларускіх тэкстаў. У той час, канешне, у польскай этнаграфіі быў такі чалавек, зорка этнаграфіі Оскар Кольберг, які займаўся вывучэннем, у тым ліку і Беларусі. Ён увогуле напісаў 68 тамоў этнаграфічных даследаванняў. 52 том ён прысвяціў Беларусі. Так вось, Зыгмунд Глогер пазнаёміў яго з Кольбергам, і Кольберг ён ухваліў даследаванні Федароўскага. Рэч у тым, што асноўная такая даследчая школа польскай этнаграфіі, яна знаходзілася за межамі Расійскай імперіі. Яна знаходзілася на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі. У 1873 годзе там была створана Акадэмія умеянтнасці, ці Акадэмія ўмельстваў, Акадэмія ведаў, па-рознаму перакладаюць на беларускую мову. І вось у гэтай акадэміі была антрапалагічная камісія. Пазней сам Федароўскі будзе абраны членам гэтай камісіі. Вось гэта камісія мела свае даследчыя рэсурсы, што дазволіла пазней зрабіць рэальным выданне галоўнай працы Федароўскага «Люд беларускі». Так вось тое, што даследаваў Федароўскі, гэта было навіной не толькі для польскай этнаграфіі, а і для этнаграфіі Аўстра-Венгрыі. І такім чынам Федароўскі ён прадстаўляў Беларусь на захадзе. Калі навукоўцы такія як Карскі, як Шэйн, як Нікіфароўскі, Насовіч, яны прадстаўлялі беларускі матэрыял у Петербургу, у Маскве, яны прадстаўлялі беларусазнаўчыя даследаванні ў Расійскай імперіі, то Федароўскі прадстаўляў яго на захадзе. З цягам часу ён аб'ездзіў Пружанскі, Ваўкавыскі, Ліцкі, Слонімскі, Сакольскі, Беластоцкі, Бельскі, Аўгустоўскі, Гродзенскі, Вілейскі, Навагрудскі і Слуцкі паветы. Вось у гэтых паветах ён збіраў матэрыял. Ён працаваў вельмі упарта. Палову года ён займаўся сваёй гаспадаркай, таму што ён арэндаваў маёнткі. Спачатку маёнтак Косін у Ваўкавыскім павеце, пазней у Слонімскім павеце маёнтак Падоль. Ён займаўся гаспадаркай палову года аддаваў на этнаграфічныя экспедыцыі. І, як выяўляецца, найбольш вабілі яго менавіта этнаграфічныя экспедыцыі, там, дзе ён працаваў вельмі рупліва, не пакладаючы рук. У кожным павеце ён меў свае апорныя пункты. Ён дамаўляўся з нейкім абшарнікам, які даваў яму прытулак, які дамаўляўся з сялянамі. І вось ён ішоў па вёсках, ён ішоў па мястэчках і рабіў там свае даследаванні. Ну, напрыклад, такім ягоным памочнікам у Слуцкім павеце быў Казімір Чарноцкі, пляменнік знакамітага археолага Зар'яна Даленгі-Хадакоўскага. У Слонімскім павеце яму дапамагаў Канстанцін Гнаінскі. Глогер пісаў Яну Карловічу, што Федароўскі запрашаў яго на цэлы месяц у Косін, у той маёнтак, які Федароўскі арэндаваў у Ваўкавыскім павеце, каб разам заняцца археалагічнымі і этнаграфічнымі даследаваннямі. Такім чынам, часта да Федароўскага у ягоных экспедыцыях далучаліся Зыгмунд Глогер і Ян Карловіч. Гэта былі ягоныя блізкія такія сябры і аднадумцы. У другім томе «Люду беларускага» Федароўскі падаў спіс 148 сваіх рэспандэнтаў. З іх 125 сялянаў і 23 шляхціцы і мяшчане. Разам з тым, ён вельмі моцна рупіўся пра тое, каб дасканала запісваць беларускую мову. Ён ніколі не рабіў гэта праз сваіх карэспандэнтаў. Ён імкнуўся пачуць гукі самастойна. Таксама ён крытыкаваў Паўла Шэйна і іншых этнографаў, якія масава карысталіся запісамі іншых людзей. У выніку у запісах беларускіх словаў патраплялі памылкі, якія нават сэнсава скажалі значэнне беларускай лексікі. Федароўскі ён меў талент, дар, як казалі, агуртаваць вакол сябе людзей і знаходзіць найцікавейшых рэспандэнтаў, тыя, хто распавядаў яму шмат показак, прыказак, паданняў, казак і гэтак далей. Адным з такіх найважнейшых рэспандэнтаў
Федароўскага быў Ян Дзешка з сакольскага павета. А таксама Тадэвуш Мацвейчык, Зося Жаваранак, Настуля Новік з ваўкавыскага павета. Уся гэта праца яна вымагала спецыяльнай падрыхтоўкі. І асаблівая праблема у Федароўскага была з запісам мелодыяў. Рэч у тым, што ён не быў музыкам, не меў музычнай адукацыі. І тут яму патрэбны быў памочнік. Ён шукаў гэта памочніка праз Яна Карловіча. Ян Карловіч, ён і асабіста ўдзельнічаў у запісах мелодыяў, таму што ў Карловіча была музычная адукацыя, ён запісаў каля 300 мелодыяў. Аднак асабліва важнай была парада Яна Карловіча па тым, што Федароўскі павінен знайсці для сябе пастаяннага памочніка музыку. І сам Ян Карловіч пазнаёміў яго з такім чалавекам. Яго звалі Яўхім Трачык. У 1891 годзе, час паездкі Міхала Федароўскага ў Кракаў, ён пазнаёміўся з Яўхімам. Гэта быў на той момант студэнт Львоўскай палітэхнікі. Па-майстэрску граў на скрыпцы і іншых музычных інструментах, які меў такую хатнюю адукацыю, але меў вельмі дасканалы музычны слых. Дык вось з Янам Трачыкам Федароўскі аб'ехаў 7 беларускіх паветаў і запісаў каля 2000 арыгінальных мелодый. 1891 год быў таксама вельмі важным момантам, што ў ліпені Федароўскі разам з Янам Карловічам наведалі акадэмію умельстваў у Кракаве. Там адбываўся з'езд этнографаў, фалькларыстаў, археолагаў. На тым з'ездзе выступіў Федароўскі і пазнаёміўся са шматлікімі польскімі навукоўцамі, не толькі польскімі, але і іншымі заходнімі. І таксама там ён пазнаёміўся з Францішкам Багушевічам. Верагодна, класік нашай літаратуры прыехаў у Кракаў, каб дамовіцца пра выданне свайго першага і, напэўна, галоўнага зборніка «Дудка беларуская». Нам вядома з гісторыі, што Францішак Багушевіч праз Яна Карловіча выдаў гэты твор у Кракаве. Цікавая рэч, што на той момант Федароўскі ён ужо быў класікам беларускай этнаграфіі. У яго ўжо была вялікая калекцыя сабраная. Так, напрыклад, толькі Зігмунту Глогеру у Яжэва ён перадаў 11 000 археалагічных экспанатаў і каля 1000 этнаграфічных экспанатаў. Частку сабраных ім матэрыялаў ён перадаў у кракаўскія сховішчы, частку ў віленскія сховішчы, у музей таварыства сяброў навукі. У гэтым жа годзе, маецца на ўвазе 1891, Міхал Федароўскі ён здаў у друк першы том люду беларускага. Тут цікавы момант, што з 1886 году, гэта значыць за 5 гадоў да здачы ў друк першага тому люду беларускага, Федароўскі меў ужо 4 тамы, напісаныя цалкам па дэталёвым апісанні, этнаграфічным апісанні ваўкавыскага, слонімскага, лідскага і сакольскага паветаў. У 1889 годзе Кракаўская акадэмія паведаміла яму, што згодна выдаць сваім коштам гэтыя тамы. Аднак з такой умовай, што ён перапрацуе іх і зробіць іх не геаграфічнымі, а тэматычнымі. Гэта значыць, ён не будзе апісваць кожны павет у асобным томе, а апіша тэмы. Напрыклад, збор песняў літоўскай Русі, збор вераванняў і паданняў і гэтак далей. Такім чынам, вось 2 гады пайшло у Федароўскага на пераробку сваіх рукапісаў, за што ён узяўся з ахвотай. І ўжо першы том быў гатовы, як я ўжо казаў, у 1891 годзе. Аднак, паводле тагачаснай практыкі, ён павінен быў быць адрэцэнзаваны, адрэдагаваны і гэтак далей. На гэта пайшло не больш, не менш за 6 гадоў. І першы том пад назвай «Люд беларускі на Русі літоўскай. Матэрыялы да славянскай этнаграфіі», сабраныя ў 1877-1891 годах Міхалам Федароўскім, выйшаў у 1897 годзе у Кракаве. Гэты том называўся «Вера, вераванні і забабоны люду з ваколіц Ваўкавыска, Слоніма, Ліды і Саколкі». Пішучы пра духоўны свет беларуса, Федароўскі увесь час звяртаўся да класіфікацыі Яна Карловіча, якую той агучыў у 1889 годзе на з'ездзе фалькларыстаў у Стакгольме. Такім чынам была пастаўлена вельмі выразнае адрозненне веры хрысціянскай ад вераванняў, якія былі сярод простага люду. Маецца на ўвазе такіх рэшткаў паганскіх
мітычных уяўленняў. Першы том люду беларускага атрымаў вельмі высокую ацэнку у польскім, расійскім, украінскім, чэшскім перыядычным друку. На яго напісаў таксама сваю рэцэнзію наш знакаміты даследчык Яўхім Карскі. Другі том люду беларускага выйшаў у 1902 годзе, трэці ў 1903 годзе. У другім томе было апублікавана 410 казак, акрамя таго, што было пералічана ў першым томе. Таксама пашырылася геаграфія апісанняў. Апроч тых названых 4 паветаў, сюды ж увайшлі матэрыялы са слуцкага і навагрудскага паветаў. Чацвёрты том выйшаў з друку ўжо пасля смерці даследчыка ў 1935 годзе. Яго падрыхтаваў да друку знакаміты даследчык рэчыцкага Палесся Чэслаў Пяткевіч. Гэты том з'яўляецца адным з найбольшых збораў беларускіх прыказак. 5 і 6 тамы выйшлі адпаведна ў 1958 і 1960 годах. Гэта зборнікі беларускіх спеваў. 7 том пабачыў свет у 1969 годзе і з'яўляецца дадаткам да 5 і 6 тамоў. Такім чынам, вось у 1969 годзе спынілася публікацыя працаў Федароўскага, якая адбывалася па большай частцы ў Польшчы. А разам з тым трэба сказаць, што ён сам пісаў, што у яго ёсць каля 200 тысяч этнаграфічных запісаў, якія складзены ім самім у 20 тамах. На сённяшні момант мы бачым, што выйшла толькі 7 тамоў. Што ж адбывалася ў той час у жыцці Міхала Федароўскага? У 1892 годзе ён ажаніўся. Ажаніўся са Стэфаніяй Бітнер, дачкой келецкага абшарніка. Аднак гэты шлюб ён не быў шчаслівым, рэч у тым, што не было аднадумства з жонкай і яе сям'ёй наконт этнаграфічным даследаванняў. Ягоны цесць ён імкнуўся скіраваць Федароўскага, скіраваць ягоныя агранамічныя веды для паляпшэння ўласнай гаспадаркі. Тэмпы этнаграфічных даследаванняў значна спыніліся. Плюс да гэтага былі такія сямейныя няшчасці. У маленстве памерла 3 дзяцей Міхала Федароўскага і Стэфаніі Бітнер. Ягоны маёнтак быў затоплены падчас адной з паводак, і ён страціў увесь ураджай. Такім чынам, маёнтак вось Падоль у Слонімскім павеце ён стаяў на мяжы банкруцтва. Праз гэтыя ўсе праблемы у яго надышоў крызіс у сям'і. На некалькі гадоў ён нават разлучыўся з уласнай жонкай, але пазней яны памірыліся і ўжо у канцы жыцця жылі разам. Ён вырашае пакінуць Беларусь у 1903 годзе і вярнуцца ў Варшаву, дзе ён нарадзіўся. Для яго гэта было вельмі цяжкім выбарам, таму што ён зноў жа казаў, што я закаханы ў Беларусь, я закаханы ў гэты народ і хацеў бы пражыць усё жыццё. Тут, аднак, разумею, што магу давяршыць сваю працу толькі калі перасялюся ў горад сваёй радзімы. У Варшаву ён перавёз вялізную калекцыю, якая складалася з 5000 гравюраў, шматлікай колькасці дакументаў з архіваў сапегаў, пацаў, пацеяў, храптовічаў, які ён знайшоў у шляхецкіх застенках. Каб пазбегнуць галечы, ён пачынае распрадаваць сваю калекцыю. Ён уваходзіць у супольнасць варшаўскіх антыквараў. Разам з тым ён дапамагае, напрыклад, графам Тышкевічам аднавіць іхную бібліятэку старадрукаў. Ён быў непараўнальным спецыялістам па беларускіх старадруках, і такім чынам ягоная эрудыцыя дазволіла вярнуць у Беларусь шматлікія выпускі беларускіх старадрукаў. Жывучы ў Варшаве, Федароўскі, аднак, ён не страціў такое жаданне наведваць этнаграфічнымі экспедыцыямі беларускія вёскі і кожнае лета імкнуўся выязджаць і збіраць новыя матэрыялы. У гэты час ён пачынае ліставацца з рэдакцыяй нашай Нівы. Ён выпісвае ўсе беларускія выданні, ўсе беларускія газеты. У 1909 годзе віншаванне Федароўскага з 3-годдзям нашай Нівы падпісалі Янка Купала, Сергей Палуян, Ядвіг Інша, рэдактар-выдавец нашай Нівы Александр Уласаў. Рэдакцыя нашай Нівы і кнігарня нашай Нівы яны замаўлялі асобнікі люду беларускага для продажы ў віленскай беларускай кнігарні. З Федароўскім супрацоўнічаў наш знакаміты даследчык Мікола Янчук, які прапановаў яму выдаць разам супольнае выданне беларускай этнаграфіі ў Пецярбургу. Жывучы ў Варшаве, Федароўскі працягваў працаваць над людам беларускім. Каб перапісаць 5000 беларускіх песняў з чарнавіка на чыставік і падрыхтаваць іх да друку, яму дапамагалі розныя людзі. У тым ліку і знакаміты беларускі бібліяфіл, бібліёграф Рамуальд Зянкевіч. Часта на кватэры Федароўскага у Варшаве быў наш знакаміты паэт Галляш
Леўчык. У 1912 годзе Федароўскі надрукаваў у польскім часопісе «Земя» нарыс «Віцебск» і «Віцебшчына». Таксама надрукаваў нарыс пра пружаны і ваколіцы пружанаў. Тут ён ужо паказвае характар беларусаў, ён абагульняе беларускі тып. Ён пісаў: «Ці беларускі народ прыйдзе калі-небудзь да самасвядомасці?» І ставіў пытальнік: «Як паляк, я сардэчна гэтага яму жадаю». Ён імкнуўся такім чынам паспрыяць беларускаму нацыянальнаму адраджэнню. Ён імкнуўся, каб беларускі народ усвядоміў сам сябе, гледзячы на сваю унікальную культуру, на мову, на гісторыю сваю, каб беларусы ўзняліся на новы ўзровень, на ўзровень палітычнага народу, які створыць сваю дзяржаўнасць. У час Першай сусветнай вайны Федароўскі з'яўляўся прыхільнікам адраджэння Вялікага княства Літоўскага. Ён імкнуўся пасвяціць усю сваю энергію для таго, каб тыя ідэі адраджэння Вялікага княства Літоўскага яны ўвасобіліся ў жыццё. У 21 годзе ён зноў вяртаецца да чыста навуковай працы. Яго на здароўе яно пачало даваць збоі. У траўні 1923 году Федароўскі напісаў тэстамент. Ён завяшчаў уласную калекцыю варшаўскаму навуковаму таварыству з той умовай, што яно павінна выдаць усе тамы люду беларускага. Такім чынам, што ж зрабіў Міхал Федароўскі за сваё жыццё? Ён пайшоў жыцця 10 чэрвеня 1923 года, пражыў 70 гадоў. За гэты час ён паспеў выдаць 3 тамы люду беларускага і напісаць 20 тамоў. Гэта было беспрэцэдэнтны ўнёсак у беларусазнаўства, і прытым у беларусазнаўства, якое публікавалася на захадзе, за межамі Расійскай імперіі. Гэта быў унёсак, вартасць і актуальнасць якога яшчэ і дацяпер цалкам не ацэнена. Федароўскі ён быў фотографам. Ён асвоіў фатаграфічнае майстэрства, каб самому фатаграфаваць беларускія тыпы. Ён быў збіральнікам лекавых раслінаў, якія ёсць у Беларусі. Ёсць апісанне соцень проста лекавых раслінаў у ягоных тамах. Ён быў даследчыкам гісторыі, ён вывучаў старажытныя дакументы па гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Ён рыхтаваў да друку шматлікія дакументы, шляхецкія радаводы і гэтак далей. Ён праводзіў асабіста раскопкі, ён быў археолагам. Ён быў чалавекам, які, здаецца, ніяк быў не звязаны этнічна з Беларуссю, але закахаўся ў Беларусь. І таму, канешне, нават на ягонай надмагільнай пліце было напісана, што Міхал Федароўскі 1853-1923 стваральнік люду беларускага. Гэта вельмі важны момант. Ён быў чалавекам, які ўсё сваё жыццё прысвяціў вывучэнню Беларусі. І асабліва яму падабалася беларуская песня і беларуская мова. Ён быў тым, хто працаваў вельмі аддана, і ён жыў для таго, каб працаваць. І гэта стварала падмуркі, па-першае, для нашай дзяржаўнасці будучай, якая пачынала адраджацца ў 20 стагоддзі, таму што пра Беларусь пачыналі даведвацца на захадзе, і інфармацыя яна была вельмі і вельмі грунтоўнай. Па-другое, на ягоных працах стварылася цэлая школа беларускай этнаграфіі. Беларускія этнографы, даследчыкі Беларусі, яны, безумоўна, арыентаваліся на ягоныя працы. І па-трэцяе, ён быў чалавекам, які запальваў любоўю да Беларусі шматлікіх польскіх навукоўцаў, як таго ж Глогера ці Кольберга. Ён быў чалавекам, якога цанілі прадстаўнікі беларускай інтэлектуальнай эліты пачатку 20 стагоддзя. І ягоная праца на сённяшні момант, канешне, вартая таго, каб памятаць пра ягоную асобу. Дзякуй за ўвагу.